Падчас падарожжа дэлегацыі беларускіх пісьменнікаў па Сібіры натхнённа расказваў Пятрусь Броўка і пра прыгажосць ракі Енісей і адчуваў наперад важнае падарожжа па ёй. Берагоў не відаць, ай-яй-яй, і мы паплывем туды. Паплывем і перасячэм палярны круг. Паплывем і перасячэм, казаў яму Сергей Сартакоў. Толькі паўночнага зяння, на жаль, не пабачым, бо улетку яго не бывае, а камары запалярныя нас пакусаюць. На гэта Броўка адказваў даволі проста. Быццам бы у нас у пушчы Белавежскай ці на пінскіх балотах яны спяваюць і скачуць. Праграма ў пісьменнікаў была даволі насычаная, а спуск па Енісею ў гэтай праграме быў прадугледжаны ў адзін з апошніх дзён іх прыбывання ў Краснаярску. Адной раніцай Пятрусь Броўка падышоў да Сергея Сартакова вельмі разгублены і сказаў: «Венедиктович, я ж не магу паехаць уніз па Енісею, павінен заўтра ляцець у Маскву». Так сталася, што Броўку, як дэпутата, на той момант чакаў удзел у сесіі Вярхоўнага Савета СССР. І, нягледзячы на тое, што Броўку узначальваў беларускую пісьменніцкую дэлегацыю ў гэтай вандроўцы, дзяржаўныя справы адмяняць было нельга. Пісьменнікі дамовіліся на будучыню, што выберуць які-небудзь іншы час і абавязкова паплывуць уніз па Енісею і перасякуць палярны круг. Толькі ўжо ў больш сціплым складзе, у двух. Але, як успамінае Сергей Сартакоў, на жаль, яны так і не паплылі. І ўсё ж нельга дакладна сцвярджаць аб тым, што Броўка не спускаўся ўніз па Енісею. Сярод вершаў, напісаных Броўкам менавіта падчас вандроўцы па Сібіры ў 1964 годзе, ёсць наступнае. «Едем, слово дружбы сеем, едем мы па Енісею. Едем, нібы ў казцы недзе, а вакол тайга, мядзведзі. Енісей між скалаў пеніць, а вакол ласі, алені. Енісей рассунуў горы, а пад ім што медзі, зоры». Таксама на нашай выставе з місіяй падарожжа прадстаўлена грамата даволі жартаўлівага зместу, але па ёй атрымліваецца, што Броўка ўсё ж здзейсніў сваю мару. На гэтай грамаце можна бачыць подпісы іншых прадстаўнікоў беларускага пісьменства, якія разам з Броўкам ездзілі ў Сібір, а таксама і подпіс расійскіх пісьменнікаў, якія суправаджалі дэлегацыю, у тым ліку і Сартакова.